Вітаю ўсіх, дазвольце коротко увесці вас у одну з наших міждисциплінарних актуальних тем, якую мы назвали коротко «Технологии». Технологии меняют наш свет апошние десятигоддзі ва ўсіх сферах. Публічнай і прыватнай тэхналогіі ведуць да падзення дыктатураў, як гэта было падчас арабскай вясны, а часам і да іх узмацнення. Тэхналогіі могуць масава забіваць, а могуць выратоўваць жыцці. А яшчэ аднаўляць мёртвыя мовы ці выратоўваць мовы, якім пагражае знікнення. Тэхналогіі радыкальна мяняюць чалавечую сексуальнасць і кахання. Зрэшты, яны ўмешваюцца ў сферу смерці, маралі і этыкі. Таму актуальнасць і апраўданасць тэмы навідавоку і застаецца ў прызме ўсіх цяперашніх даследаванняў. Такім парадкам, каб ахапіць хаця б часткова феномен тэхналогіяў, у межах 7 розных падыходаў да міждысцыплінарнага разумення тэхналогій у 21 стагоддзі вам прапануюцца лекцыі, размовы, дыскусіі адмыслоўцаў у розных галінах, якія звяртаюць увагу на спецыфічныя, але і універсальныя праявы і ўплывы тэхналогіяў на чалавека, грамадства і свет у цэлым. Вам прапануецца эканамічная прызма аналізу тэхналогіяў. Вы даведаецесь, ці ўплываюць тэхналогіі на эканамічны рост. Вы знойдзеце адказы на многія іншыя пытанні, што паўстаюць на сутычцы эканомікі і тэхналогіяў. Напрыклад, ці вядуць новыя тэхналогіі да росту няроўнасці і сацыяльных зменаў. Адна з лекцыяў прысвечана тэме сучасных біотэхналогіяў, у прыватнасці сацыяльным, маральным аспектам дадзенай з'явы. Паліталагічная прызма ахоплівае тэму грамадзянскага ўдзелу ў лічбавую эпоху. Вы даведаецесь, як тэхналагічны прагрэс істотна змяніў і працягвае мяняць дэмакратычны свет і дапамагае ўзмацніць перадусім лакальны дэмакратычны патэнцыял, а разам з тым распаўсюдзіць каштоўнасці электроннай дэмакратыі. Праўда, не толькі дэмакратыя выкарыстоўвае тэхналагічныя заваёвы, грамадзянскія тэхналогіі. Аўтарытарныя рэжымы таксама актыўна і часта досыць эфектыўна перакручваюць і прысабечваюць тэхналагічны прагрэс на сваю карысць. Таксама вам прапануецца падыход гісторыкаў на тэму тэхналогіяў. У лекцыі разглядаецца культурная гісторыя беларускага інтэрнэту і прапануецца крытычны разгляд найноўшай гісторыі Беларусі з перспектывы развіцця і станаўлення інтэрнэту, а таксама медыа і камунікацыйных тэхналогіяў. Цікава, што абвяшчэнне незалежнасці Беларусі супала з першымі спробамі усталявання сеткавай сувязі, а прыход да ўлады Александра Лукашэнкі з з'яўленнем дамена «Байп» у глабальнай камунікацыйнай сетцы інтэрнэт. Доўгі час гэтыя працэсы разглядаліся як паралельныя, а ўзаемасувязям і супярэчнасцям паміж імі не надавалася належнай увагі. Таксама мы не можам абмінуць важныя тэмы інфармацыйнай пісьменнасці і тэхналогію. Імклівае развіццё інфармацыйных тэхналогіяў дала ў рукі чалавека надзвычай моцныя прыкладанні і гіганцкі аб'ём інфармацыі. І людзі па-рознаму спраўляюцца з гэтай інфармацыяй. Выкарыстоўваюць, апрацоўваюць яе часта эфектыўна, а яшчэ часцей зусім не ўмеючы. У гэтай лекцыі вы даведаецесь, што такое інфармацыйная і дыгітальная пісьменнасць, як яна ўплывае на тое, як мы прымаем рашэнні, дзейнічаем і развіваемся творча, прафесійна і як грамадзяне. Яшчэ адна лекцыя прапануе погляд сацыяльных медыа на тэхналогіі, у прыватнасці на звышактуальную з'яву штучнага інтэлекту. Зрэшты, вас чакае лекцыя, якая прапануе фемінісцкія перспектывы даследавання тэхналогіяў. Ці сталі тэхналогіі ключавым чыннікам эмансіпацыі прыгнечаных, у прыватнасці жанчынаў, як у гэта верылі 20-30 год таму. Аб гэтым і іншым вы даведаецесь з апошняй лекцыі. Цікавых усім лекцыяў, адкрыцця новых прызмаў, падыходаў і магчымасцяў.